вось ізноў мядзведзік з плюшу калыханку вам пяе. Я мядзведзік аб лавушак, вушкі мяккія мае, аб лавушак рады зноў, будзь здароў, прывітаць малых сяброў. Аб лавушак рады зноў, будзь здароў, прывітаць старых сяброў. Сёння пасля вячэры мне жахліва захацелася спаць. І нічога дзіўнага. Дзень быў поўны прыгодаў. Я ўжо быў падумаў, што нічога вам не раскажу, але пасля цёплай ванны я адчуў сябе нашмат жвавей. Паслухайце, што адбылося з папяровым змеем. За ёй, наперад, закамандаваў хітрун. Здароў, сказаў зайчык так, быццам бы нічога не здарылася, здаецца, крыху дзьме. Так, дзьме, згадзіўся хітрун. Але дома сядзець не варта. Можа, згуляем аб лавушку? Чаму не? Не, так не пагуляеш. За моцны вецер для бадмінтону. За моцны, за моцны. А для чаго добры? Пакрыўдзіўся зайчык. Для мячыка добры, закрычалі пеўнікі. Хадзіце, згуляем. Згода. Аб лавушак на брамцы, засмяяўся зайчык. Добра згадзіліся ўсе. Трэба зрабіць піраміду. То гэты мяч, такі вецер, ідэальны для папяровага змея. Ідэальны? Здзівіўся пеўнік. Але як таго змея зрабіць? Толькі змей павінен быць лёгкі, інакш не падымецца ў гору. Аёй, аёй, сябры, ратуйце, здаецца, я лячу. Аёй, ёй, ёй. Што я бачу, аб лавушак навучыўся лятаць.
Гэта не я, гэта змей, ратуй мяне. Хі, заўсёды я была дрэнная, цяпер ратуй, бурчала сарока. Добрый день. Вас так само ветер занес на древо. Нас никто не заносил, мы тут растем. Мы каштаны. Зрэшты, мы зараз збираемся скочить. Мы ж уже дорослые. Гэта цудоўна, что вы збираетесь скочить. Я с вами. Лепш почакай драбины об ловушку. Пора или каштаны, ты крыху тяжковатый. Об ловушку мы принесли драбины. Так спужались об ловушку. Да что там я? Наш змей знищенный. Уся наша праца пошла на марно. Калиб не сорока, ты б об ловушку полетел далеко на полдень. Дякуй тебе, сорока. Великий дякуй. Хе, нема за что, засокотала сорока. Але было видать, что я на вельми задоволенная. Коли ветер лагодный, можно гулять у бадминтон. Коли он крыху больше, можно запускать змея. Але коли он моцный, найлепей сядеть дома и гулять с каштанами. Добраноч. Час казаць добраноч, бо ўжо свеціць ветах. Дзеткі, сняць мядзведзяў, а мядзведзі дзетак.